Надвор'е у суботу 22 ліпеня. Навальніцы з моцнымі ападкамі чакаюцца ў начныя і ранішнія гадзіны ў многіх раёнах Брэсцкай і Гомельскай абласцей. Гэта аранжавы ўзровень небяспекі. У Брэсце ўначы пройдзе навальнічны дождж, плюс 16, удзень 26 градусаў цяпла. У Гродні ўначы невялікія ападкі, плюс 13, днём 24 з плюсам. У Віцебску ночу 11 тепла, днем 23 выше за 0, без істотних опадков. У Могилеве у ночные годины 12, днем до плюс 23, часом дождь. У Гомеле у ночи 16, днем 22 тепла, часом моцный дождь, навальница. У Минску ночу невеликий дождь, плюс 14, у дневные годины опадков не чекается, 23 тепла. У ближайшие дни у столицы плюс 25, у неделю без опадков, у понеделок махчима навальница. У соседних с нами столицах такая температура. Вильнюс, Рыга и Москва плюс 23, Варшава 26, у Киеве 29 с плюсом. Надвор'е у Заходній Європі. Лондон плюс 20, Париж 22, Вена 32, Рим 33, вище за 0.